Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Тут вырабляецца звыш 100 гатункаў разнастайных кандытарскіх вырабаў. Рыхтуючы падарункі працоўным да 30годдзя Савецкай Беларусі. Шакаладкі з юбілейнай маркай. Іх будзе выпушчана 500 000. Святочны заказ працоўных Беларусі фабрыках выконвае з чэсцю. Усюды адчуваецца надыход вялікага свята. Багатымі будуць у кожным доме святочныя сталы. Тут усё робяць складаныя машыны і аўтаматы. Выдатна спраўляецца са сваімі абавязкамі перадавая работніца фабрыкі камсамолка Таісія Гаспадарова. Десяткі тысяч шакаладных цукерак у гадзіну выпускае разлівачная машына. Цудоўныя наборы новых гатункаў цукерак рыхтуюцца да свята ў расфасовачным цэху. Чаго тут толькі няма у гэтых прыгожа аформленых коробках. Масса, сваренная на патоке, охлаждаясь, твердеет, обеспечивает возможность изготовления различнейших сортов карамелей и конфет и их длительную сохранность в свежем виде. Так, пройдя долгий путь переработки на пищевых предприятиях, картофель неузнаваемо изменяется, становится еще более вкусным и питательным. Недаром лучший сорт белорусских конфет называют белорусская картошка.